Рам-пам-пам-пам, рам-бам-бам-барам-бам-бам-барам-барам. Рам-бам-барам-бам-барам-бам-барам-барам. Бам-бам-барам-бам-бам-бам-барам-барам. Ра-бам-барам-бам-барам-барам-бам-барам. Беспало учаться, орол и гроза, а у лічцы юлень, туман і лажа, на пугліцы рыцар, грыміць як гармата, а як да размовы, дык хвост поджаты. Пятрухін сказаў, без пытанняў прыйдзі, стрыму цябе, потым у мяне сядзім, без ліміту часу, без вытрыкаў шор. Народны рэпарцёр, дык народны разговор. На скрынах одно, а ў эфіры другое. Ой, Беспалов, што ж нясеш нам такое? Врун, болтун, дымавік, гаварун, як толькі да справы адразу туман бягун. На скрынах одно, а ў эфіры другое. Народ, паглядзі, раскладзі ўсё стоя. Калі ты герой, выхадзі на святло, а не блакуй у соцсетках і не гні сваю благадаць, шапто. Я клікаў 3 разы, ды ладно, браток, дык чаму ж канец атрымаўся кароткі чпок? Тут мужчынскі разговор, тут смелы эфир, а потым блакіроўка і казкі на мір. Сказаў бы по-простаму, не цягну, было б хоць сумленне, без крыўды і падману. А так то отмазка, то свіст з гор, то громкі Беспалов, то зноў недоступны ігнор. На скрынах одно, а ў эфіры другое. Ой, Беспалов, што ж нясеш нам такое? Врун, болтун, дымавік, гаварун, як толькі да справы адразу бягун. На скрынах одно, а ў эфіры другое. Народ, паглядзі, раскладзі ўсё стоя. Калі ты герой, выхадзі на святло, а не блакуй на фейсе і не гні сваю благадаць, шапто. Не трэба тут позу, не трэба брават, скриншот не боится, учный доклад, где правда, там просто без левых управ, а где много слов, там частей за ўсё хтось навраў. Народны рэпарцёр не жуе пустоту, ёсць скриншоты, ўсё бачна народу, тут кожны пачуе і кожны пойме, хто шоў на размову, а хто знікі сядзіць на дне. Бам-бам-бам-барам, бам-бам-бам-барам-барам.